А ці ведаеце вы імёны ўсіх нашых вялікіх князёў, хто ў даўнія часы кіраваў нашай краінай? Першым яшчэ ў далёкім 13 стагоддзі быў Міндоўг. За ім Транята, Войшалк, Шварн, Тройдзень, Даўмонт, Бузікіт, Будзівіт, Віцень. Пераходзім у 14 стагоддзе. Гедзімін, Яўнут, Альгерд, Ягайла, Кейстут і Вітаўт. 15 стагоддзе. Свідрыгайла, Жыгімонт Кістутавіч, Казімір, Александр. Стагоддзе 16. Краінай кіруе Жыгімонт Стары, затым Жыгімонт Аўгуст, француз Генрых Валуа, венгр Стэфан Баторый і ўрэшце швед Жыгімонт Ваза. 17 стагоддзе. Уладзіслаў Ваза, Ян Казімір Ваза, Міхал Вішнявецкі, Ян Сабескі. Урэшце 18 стагоддзе. Аўгуст Моцны, Станіслаў Ляшчынскі, Аўгуст Сас і апошні кіраўнік Вялікага княства Літоўскага